Вітаю вас, шаноўныя меламаны і аматары беларускай культуры. Запрашаю вас у атмасферу сапраўднага беларускага духу. На працягу гадзіны для вас песні, якія дайшлі да нас праз дзесяцігоддзі, аўтэнтычныя і мілагучныя у выкананні сучасных артыстаў. Наша мэта — задаволіць ваш вытанчаны музычны густ. У эфіры «Нацыянальны хіт-парад», і я, Дзмітрый Карась. Як бы шчодра вы не закідвалі сваіх любімцаў галасамі, пяцёрка аўтсайдераў вызначылася і на гэтым тыдні. І вось з кім мы сёння развітваемся. Ой, на гарэ жыта многа, палавіна зелянога, пайшлі яго дзеўкі жаць. Вольга Змуршчык, «Ой, на гары жыта многа». Жаль мяне на казака, жаль мяне на яго. Растоптала об черевички одержиною. Пасылала мяне маці зеляное жыта жаць, а я сярпа закінула, дай да хлопца павярнула. Жаль мяне на казака, жаль мяне на яго, растоптала об черевички одержиною його. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, жыта многа, ой, жыта многа. Сватай, сватай я Грыцу, казаў бацька, дам цяліцу, казаў бацька, дам вала, каб бы дома не была. Жаль мяне на казака, жаль мяне на яго, растоптала об черевички, ходячи до його. Як хацела мяне маці, ды за Яніка. Гурт «Мілкі», «Як хацела мяне маці». Трэба ў ногі кланяцца, але ж Яну п'яніцы, трэба ў ногі кланяцца, але ж Яну п'яніцы, трэба ў ногі кланяцца, але ж Яну п'яніцы, трэба ў ногі кланяцца. Як хацела мяне маці за лявонушку аддаць, а ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка, а ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка, а ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка. А ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своей матулі Ганна Благова, «Дзе б я не ехала». Кланяюсь табе, мама, што будзіла мяне рана, больш не будзеш, не будзеш. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то свайму татулю пакланюся я. Кланяюсь табе, тата, што пускаў ты хлопца ў хату, больш не будзеш, не будзеш. Кланяюсь табе, тата, што пускаў ты хлопца ў хату, больш не будзеш, не будзеш. Ага. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то сваёй сястрыцы пакланюся я. Кланяюсь табе, сестра, што пляла мне косу цесна, больш не будзеш, не будзеш. Ой, гаю мой гаю. Хелена Мірай, «Ой, гаю мой гаю». Зелененький, що й на тобі гаю, де листочка нема, що й на тобі гаю, де листочка нема. Гаю, о мой гаю зелененький, мой. Дзяніс Дзямідаў, «Ой, сівы конь бяжыць». Ой, сівы конь бяжыць, у яго бела грыва. Ой, спанаравілась мне тая дзеўчына. Не так та дзеўчына, як яе лічанька. Подай же, дзеўчына, мне белу ручаньку. І зараз на змену дрэнным навінам прыходзяць добрыя паведамленні. Да нас далучаецца пяцёрка чарговых талентаў. Вітаем іх у нашай музычнай сям'і. Што спяваць, каб у абойму трапіць, ведае Анжаліка Пушнова. У жніўні слухаем жніўную. Да нас вяртаецца рамантычная Наташа Бекетава. У спявачкі шанс узняцца на вяршыню хіт-параднага Алімпа. Ой, у лузе пры лужочку калыхала дзяўчыначка сына й дочку, калыхала дзяўчыначка. Дзяўчыначка сына й дочку калыхала, да й казала: да чаго ж я, маладая, дачакала? Пасадзіла розу, кветку яна звяла. Казачэнька, казачэнька, позна ходзіць, чарнаброву дзяўчыначку з ума зводзіць. Сеў ён на каня, звёў яе з ума. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Кветка звяла, шчэ й засохла, як я была ў цябе, мамка, не даросла. Як я была ў цябе, мамка, не даросла, не даросла, расці буду. Полюбила казачэньку, не забуду. Полюбила казачэньку, не забуду. Казачэнька, казачэнька, позна ходзіць, чарнаброву дзяўчыначку з ума зводзіць. Сеў ён на каня, звёў яе з ума. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Застаюся, не баюся, ёсць у лузе каліначка, прыхілюся. Ёсць у лузе каліначка, прыхілюся. Каліначка з кветачкамі, не адна я застаюся з дзетачкамі. Не адна я застаюся з дзетачкамі. Казачэнька, казачэнька, позна ходзіць, чарнаброву дзяўчыначку з ума зводзіць. Сеў ён на каня, звёў яе з ума. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Кампанію дзяўчатам-прыгажунням складае фолк-бэнд «Неруш». Яго мы таксама шчыра вітаем і заклікаем вас дзяліцца з калектывам сваімі галасамі. Ми на горі, два дубки, ми на горі, два дубки, ми на горі, два дубки, ви на горі, два дубки. Ой, на горі, два дубки, ей, зійшлися до купки. Ой, на горі, два дубки, не зійшлися до купки. Ветер дуба хистає, ветер дуба хистає, ветер дуба хистає, хистає, хлопець дівку питає. Ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти, чи пойдеш ти гуляти? Ой, дівчина, чия ти, чи пойдеш ти гуляти? Чи пойдеш ти, чи пойдеш ти, чи пойдеш ти гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, вийдеш ти і вийду я. А я батька один син, а я батька один син. Адзін сын, пагуляў бы хоць бы з кім. А я ў бацька адзін сын, пагуляў бы хоць бы з кім. Пагуляў бы, хоць бы з кім, пагуляў бы з кім. «Рада, рада», — спявае Мэры Мун, вось і мне вельмі радасна вітаць яе сёння ў кагорце талентаў. Ой, рада, рада, не пойду домой, тут заночую, журбы не пачую, не пойду домой, буду ночевать под белой березой, буду ночевать. Под белой березой буду ночевать. Ой, рада, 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 перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада, наша господыня, что жито пожала. Ой, рада, рада, буду проклинать мужа у дорозе, свекроў на порозе, буду проклинать, ды забі Божа мужа пирогами, свекроўку блинами. Мужа пирогами, свекроўку блинами. Ой, рада, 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 перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада, наша господыня, что жито пожала. І яшчэ адно вяртанне ў хіт-парадны эфір. Сяргей Лапкоўскі. А вось ці будзе вяртанне трыумфальным, залежыць і ад вас, сябры, таксама. А ў полі вярба, пад вярбой вада, там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Хлопец да вады і дзеўка туды. Чакай, чакай, дзяўчыначка, дай каню вады. Чакай, чакай, дзяўчыначка, дай каню вады. Рада б я чакаць, каню вады даць, мае босенькія ножачкі холадна стаяць. Мае босенькія ножачкі холадна стаяць. Я куплю паршу, ножки обкручу, я с тобою, дзяўчыначка, гаварыць хачу. Я с тобою, дзяўчыначка, гаварыць хачу. Не менш за навічкоў вашай падтрымкі чакаюць і шчасліўчыкі тыднёвага галасавання. Тыя, хто трапіў у дзясятку. Бітва за перамогу у нас разгортваецца гарачая. Праўда, пераможца адзін, і зараз паступальна будзем да яго крочыць. Гурт «Дразды» напрыканцы рэйтынгу, 10 становішча рызыковае. Як бы назва песні прарочай не стала. «Паедзем дадому». Не, «Дразды». Вас так проста мы не адпусцім і дакажам сваю любоў галасаваннем. Роса розу расціла, жонка мужа просила: «Голубочек мой, поедем домой. Голубочек мой, поедем домой». А у нас волики мычать, яны есточки хотят. Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому. Дубу-дубу-ду, бу-ду-бу, дубу-дубу-ду-бу-бу, дубу-дубу-ду-бу-бу, дубу-дубу-ду-бу-бу. А у нас свиночки вещать, яны есточки хотят. Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому. А на что нам волики? Перед нами столики. Не едем додому, не едем додому, не едем додому, не едем додому. Соло на баяне. Че? А на что нам свиночки? Перед нами мисочки. Не едем додому, не едем додому, не едем додому, не едем додому. А у нас барышни стоять, яны есточки хотят. Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому. Давай, баянист, эй! Барабаны бьют! Гитарочка, давай гитарочки добавь сюда. О! У нашым шорт-лісце пад нумарам 9 сёння Аляксандр Салаўёў. Паглядзім, як на гэтым тыдні паставяцца гледачы ды слухачы да яго жартліва-лірычнага звароту да дзяўчыны. Памятай, дзеўчына, паненства не вруці, не вруці, не вруці, і вруціць не можа. Два сэрца злучаныя разлучыць не можа. Два сэрца злучаныя разлучыць не можа. Два сэрца злучаныя разлучыць не можа. Два сэрца злучаныя, о, разлучыць не можа. Разлучыць не можа. Разлучыць не можа. Прыйшлі да касцёла, арганы загралі, арганы загралі, рэнцы нам звязалі. О, найсвеншай стулаю рэнцы нам звязалі. О, Божа мой, Божа, чаго дачакалі? О, два сэрца злучаныя разлучыць не можа. А вось Мілана, якая падавала вялікія надзеі і, здавалася, упэўнена крочыла на вяршыню музычнага Алімпа, ці то сама расслабілася, ці то гэта вы, сябры, пільнасць згубілі. Сёння Мілана толькі восьмая. Ой, у полі там далёка стаіць гара ды высока, расце, вырастае, расце, вырастае, на даліну цень кідае. Расце, вырастае, расце, вырастае, на даліну цень кідае. Ой, пайду я на ту гору, пагляджу на ту даліну. Даліна шырока, каліна высока, аж да долу гнецца. Даліна шырока, каліна высока, аж да долу гнецца. Ой, на, ой, на, ой, на, ой, ой, на, ой, на, ой, на, ой. Блакітнавокая прыгажуня, глядзець не наглядзецца, слухаць не наслухацца. Гэта я пра Алёну Ланскую. Не сумняваюся, што вы таксама выключнае задавальненне атрымліваеце ад спаткання з артысткай. Праўда, сёння яна толькі на сёмым месцы, але ж гэта часова, праўда? А пад гаем, гаем, гаем зеляненькім там арала дзяўчыначка волікам сівенькім. Там арала дзяўчыначка волікам сівенькім. Ара, арала чорную зямельку, засіяла, запахала свае калапенькі. Засіяла, запахала свае калапенькі. Ой, ха-ха, дзяўчынка, дзяўчына, у-ху-ху. Раслі яны, раслі, сталі паспяваць. Пайшла тая дзяўчыначка калапенькі рваць. Пайшла тая дзяўчыначка калапенькі рваць. Рвала яна, рвала, захацела сесці. Мусіў казак да дзяўчынкі слончык прынесці. Мусіў казак да дзяўчынкі слончык прынесці. Ой, хата, ой, рана, ой, хата, ой, ха-ха. Сядзела, сядзела, захацела укрыцца, мусіў казак да дзяўчыны сам прытуліцца. Мусіў казак да дзяўчыны сам прытуліцца. А пад гаем, гаем, гаем зеляненькім там дзяўчына з казаком рвалі калапенькі. Там дзяўчына з казаком рвалі калапенькі. Там дзяўчына з казаком рвалі калапенькі. Здаецца, прыхільнікі Дмітрыя Нікіціна дружна ў адпачынак адправіліся. Адразу 4 прыступкі губляе Дмітрый у параўнанні з мінулым тыднем. Сёння ён размяшчаецца на 6-й прыступцы. Паглядзім, як падзеі будуць далей развівацца. За белым бярэзнічкам маладзіца жыта жала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. Маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. Прыйшла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаці, каб дзяціну калыхаці, памагаці калыхаці. Пойди ты, мядзведзіца, ідзі ты ў дуброваньку, ідзі ты ў дуброваньку, вазьмі ў бацькі карованьку, ідзі ты ў дуброваньку, вазьмі ў бацькі карованьку. Прыйшла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаці, каб дзяціну калыхаці, памагаці калыхаці. А бацька бонды не даў, а свякрука дагане, а свякрука дагане, ды з хаты выгане. Прыйшла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаці, каб дзяціну калыхаці, памагаці калыхаці. Залатая сярэдзіна, пяты хіт-парадны радок, і заняць яго я запрашаю Данаю. У нас лета на зыходзе, а ў яе абуджэнне прыроды, непаўторныя пахі і радасныя гукі вясны. Не будзі, вясна, спявае артыстка. Галасуйце, падпяваю я. Ой, не будзі, вясна, пару даўнішнюю. Ой, не будзі вясна, ой, не будзі вясна, пару даўнішнюю. Цвіла тады сама. з вішняю. Вясёлы яркі гурт Лялькі Карпарэйшн некалі ўварваўся ў наш хіт-парад і адразу па-гаспадарску амаль на лідарскіх пазіцыях размясціўся. На гэтым тыдні на чацвёртай прыступцы. Так трымаць, больш за тое, наперад і толькі туды. А у лузе под дубком стоит девка с казаком. А у лузе под дубком стоит девка с казаком. А у лузе под дубком стоит девка с казаком, казаком. А лузе под дубком стоит девка с казаком, казаком. Я дочка Попова, Попова, выйти замуж готова, готова. А я Тора Попов, сын, Попов, сын, а женюся аби з ким, аби з ким. Ветер дуба шатає, казак девку питає, питає. Ветер дуба шатає, казак девку питає, питає. Ой, дівчина, чия ти, ті не прийдеш гуляти. Не питайся, чия я, як ти прийдеш, прийду я, прийду я. Я дочка Попова, Попова, выйти замуж готова, готова. А я Тора Попов, сын, Попов, сын, а женюся аби з ким, аби з ким. А я дочка Попова, выйти замуж готова. А я Попов, сын, а женюся аби з ким. Я дочка Попова, Попова, выйти замуж готова, готова. А я Тора Попов, сын, Попов, сын, а женюся аби з ким, аби з ким. Я дочка Попова, Попова, выйти замуж готова, готова. А я Тора Попов, сын, Попов, сын, а женюся аби з ким, аби з ким. Без гэтых дзяўчат ужо бадай нельга ўявіць наш музычны хіт-парад. Маленькія ды ўдаленькія, Атлант трымае неба, сёстры шкалёнак наш рэйтынг. Малайцы, дзяўчаты, ганарымся і галасуем. Благослови Боже на тихое лето, на буйное жито. Каб наша жито в трубы повелося. Благослови Боже, благослови Боже. Зиму замыкать и весну красну пети. Благослови Боже, благослови Боже. Всем добрым людям доброго здоровья. Доброго здоровья. На поле снопами, а у меня с кирдами. Вярнуўся Ваня Зданюк са Славянскага базара і адразу да нас у нацыянальны хіт-парад. Ды на другую прыступку рэйтынгу. Ваня, малайчына, прыхільнікі, не расслабляемся. Вечар вечарэе, скора вечарынка, скора вечарынка. Ой, скажы, кудою пойдзеш ты, дзяўчынка, пойдзеш ты, дзяўчынка. Ой, скажы, кудою пойдзеш ты, дзяўчынка, пойдзеш ты, дзяўчынка. Ці каля дубровы, ці каля крыніцы, ці каля крыніцы. Павяду дадому цябе, чараўніца, цябе, чараўніца. Павяду дадому цябе, чараўніца, цябе, чараўніца. Павяду дадому, пад гарою стану, пад гарой стану. Паслухаю песню, на дзяўчыну гляну, на дзяўчыну гляну. Дзявятка выдатнікаў абвешчана. Давайте яшчэ раз іх усіх узгадаем. А у нас вольники Гурт «Дразды», 10 месца. хотят. Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому. Два сердца злончаны, На девятым месцы Александр Соловьев. Разлучить не може. Два сердца злочаны, о, разлучить не може. Пойду я на ту гору. Восьмая прыступка «Милана». Долину, долина широка, калина высока, аж до долу, долу гнется. А под гаем, гаем, гаем зелень. Алена Ланская на сёмым месцы. Дзяўчыначка воленькам сівенькім, Тамарала дзяўчыначка волікам сівенькім. За белым бярэзнічка На шостым месцы Дмитрий Никитин. жала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. Мы не будзе хасна. Даная у рэйтынгу пятая. Цвіла тады сама, я разам з вішняю. А у лузе под дубком стоит девка с казаком. Гурт «Лялькі Корпорейшн» чацвёртыя. Под дубком стоит девка с казаком. А у лузе под дубком. трэцяе месца Паліна і Насця Шкалёнак. Благаславі Божа Усім добрым людзям добрага здароўя. Вечар вечарэе, скора вечары. Серабро у Вані Зданюка. Вечарынка. Ой, скажы, кудою пойдзеш ты, дзяўчынка, пойдзеш ты, дзяўчынка? Першае месца, хіт-параднае золата, і сёння мы яго ўрачыста і з вялікім задавальненнем уручаем. Так, Ліза Мэя, «Яно тваё». Віншуем і горача апладзіруем. Ляцела пава размавістая, ранила перья позлатистая, а там Надечка вудача гнала, вудача гнала, перья збирала, перья збирала, у рукаво клала, з рукавка брала, вяночок вела, з рукавка брала, вяночок вела. А звівши вянок, на вулку пайшла. Пер'явий вянок, золотий вячок, золотий вячок. Пер'явий вянок, золотий вячок, золотий вячок. На вулку пайшла, похвалялася, а в мене вянок, золотий вячок. А пошла ж яна, все шукаючи, все питаючи. Зустріла яна три рибалови, рибаловчики та три хлопчики. Ці не чули ви, ці не видели, пер'явий вянок, золотий вячок. Пер'явий вянок, золотий вячок, золотий вячок. Пер'явий вянок, золотий вячок, золотий вячок. Один говорить, я чорний видел, другий говорить, я в руках держав, третій говорить, на Дунай пускав. Лода Надечка, що нам даруєш? Одному я дам шовкову хустку, другому я дам золотий перстень, третьому я дам белу ручку, третьому я дам белу ручку. Що хустку дала, з тим водилася, що перстень дала, з тим любилася, що ручку дала, з тим женилася, що ручку дала, з тим женилася. Пер'явий вянок, золотий вячок, золотий вячок. Пер'явий вянок, золотий вячок, золотий вячок, золотий вячок. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце трыбеларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у Кантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.